Вітаю! Давно не було роликів про городи, правда? Асабліва про те, як зробити їх зручними і утульними для усіх нас. Чому? Ну, напевно, окрім того, що я був зайнятий, зараз людей першочергово хвилює інше, а менавіта безпека. Навошта лізти зі своєю урбаністикою, коли існує Росія, яка генерує велику війну у Європі. Але сьогодні я розповіду вам про градабудаўнічыя прынцыпы, якія працуюць не толькі ў мірны, але, на жаль, і ў вайсковы час. Таму, калі цікава, пачынаем глядзець. Адно з асноўных правіл у планаванні – звязанасць. Горад мае адчувацца адзіным арганізмам, дзе ўсе яго часткі ўзаемадзеюць між сабою. Нягледзячы на рэкі, чыгунку, рэльеф і гэтак далей, трэба будаваць сетку вуліц з вялікай колькасцю варыянтаў перасавання па гораду і аколісам. Звычайна раёны сумнеўнай рэпутацыі ці жарты пра не той бераг якраз існуюць праз паганую сувязь з вялікай зямлёй. І менавіта кантроль над элементамі гэтых сувязей ёсць крытычна важлівы як для ўтрымання горада, так і для яго захопу. Таксама расце магчымасць спыніць ворага, калі можна знішчыць сувязі там, дзе ён прасоўваецца, пакінуўшы патрэбныя шляхі забяспечання для сабе. That's gonna take a while to rebuild. Дадатковыя масты, туннелі, вуліцы, якія з'ядноўваюць раёны між сабою, дарогі-дублёры між суседнімі гарадамі – гэта не толькі развіццё інфраструктуры, але і бяспека падчас вайны. Не так важна, колькі палос мае дарога, калі яна адна і пад кантролем ворага. Трэба дадаваць новыя шляхі спалучэння, а не проста пашыраць існуючыя. Ось такі урбаністычны прынцып. На мапах яўна бачна розніца між еўрапейскім і савецкім тыпам забудовы. У першым выпадку гарадская зямля належыць уласнікам, і яе выкарыстоўваюць больш рацыянальна, зберагаючы кожны квадратны метр. Такі падыход, у тым ліку, дае магчымасць стварыць прынцып 15-хвіліннага доступа пешкі да ўсіх патрэбных чалавеку паслуг. А калі ўрахоўваць папярэднія правіла дублюючых сувязяў, то на плошчы некалькіх багатапавярховак можа месціцца цэлы раён, дзе большасці жыхароў у постіндустрыяльны час не трэба гадзінамі ездзіць па свае патрэбы. Менавіта такі тып планавання у тым ці іншым выглядзе лічыцца аптымальным у тэорыі новага урбанізму. А як жа працуе такая гарадская забудова ва ўмовах абароны ад агрэсара? Гэты тып мясцовасці набагата цяжэйшы для захопу. І не толькі з дапамогай бронетэхнікі. Кожны квартал шчыльнай забудовы максімальна небяспечны для атакуючай пехоты, таму што месцаў, адкуль па іх можна адкрыць агонь, набагата больш. Гэта не стаячыя далёка адзін ад аднаго панэлькі. Варыятыўнасць для абароны ці вызвольчых паўстанняў у еўрапейскай забудовы большая. Думаю, у прынцыпе, усе гэта разумеюць. Цікава, чаму Савок, які планаваў захоп усяго свету, абраў такі уразлівы для утрымання гаражанамі тып забудовы. Лет через 20 после хорошей войны выйти да взглянуть на Советский Союз. Республика так из 30-40. Черт его знает, как хорошо. Магчыма, яны ведалі, што турма народаў урэшце рэшт пасыплецца, і яны будуць зноўку захопліваць нашыя землі. Ужо казаў пра 15-хвілінны доступ да паслуг. Шкодна, калі па большасці справаў зараз патрэбна ездзіць да цэнтру, то бок у адзін раён, за лекаваннем звяртацца толькі в адну велічэзную бальніцу і гэтак далей. Чамусьці амаль ва ўсіх сферах нашыя гарады рабілі па прынцыпу жорсткай цэнтралізацыі і гігантызму. Гэта, на жаль, датычыцца і да крытычнай інфраструктуры. Гарады маюць аб'ядноўваць сабе самадастатковыя раёны, як сацыяльнага, так і з эканамічнага пункту гледжання. Яны не маюць крытычна залежаць ад аднаго-двух вялікіх інфраструктурных аб'ектаў. Гэта як з вуліцамі, толькі ў больш шырокім спектры пытанняў. Для прыклада, нельга пітаць 100 000 насельніцтва праз адну-две лініі электраперадач. Праўда, Мазыр? Дэцэнтралізаваны горад больш убяспечаны ад варожых атакаў ці надзвычайных сітуацый. Калі належным чынам працуюць грамадскія арганізацыі, валанцёры, сродкі масавай інфармацыі, мэрія камунікуе праблемныя пытанні з людзьмі, то наступствы надзвычайных сітуацый стаюць меншымі.
Але ў сітуацыі, дзе дзяржава не спрыяе, а змагаецца з жаданнем людзей удзельнічаць у гарадскім жыцці, увесь цяжар праблем лягае менавіта на ўладу. Апошнія падзеі на Палесці гэта наяўна паказваюць. Це мені вирішувати. То вирішіть. Мені сказали ні. То це вам вирішувати чи Я ні? тут головний. Цікава, што планіровачныя рашэнні, як звязанасць раёнаў, шчыльнасць забудовы і дэцэнтралізацыя, у тым ліку грамадскіх прастораў, таксама спрыяюць узмацненню грамадскай супольнасці. Людзі ў мірны час лепей камунікуюць, а значыць, што ў крытычны момант набагата лягчэй будуць сацыялізавацца. А што вы думаеце наконт гэтых прынцыпаў? У якім тыпе забудовы вы б больш за ўсё хацелі жыць? Пішыце свае доўгія каментары, яны дапамагаюць прасоўванню беларускамоўнага кантэнта ў Ютубе. У наступных роліках, так, яны будуць, вы пабачыце змест лепшых урбаністычных кніжак, даведаецеся пра цікавыя інфраструктурныя аб'екты, пабачыце гісторыю гарадоў, у тым ліку іх планіроўкі. Ну і таксама, канешне ж, пра радзіму будуць відосы. Таму падпісвайцеся на гэты канал. Набліжаем вяртанне радзімы ўсе разам, але не забываючыся ў працэсе самаразвівацца. Да сустрэчы!